ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай буде з усіми вами. Брати і сестри, сьогодні відзначаємо свята Хресту Пана, Хрест Єсуса Христа у Йордані, узгадуємо гэты момент. Гэтае свята у старажытным касцёле калісьці мела такія тры этапы, а менавіта было звязана са святам аб'яўлення Пана, якое мы адзначалі не так даўно. Христос, які прыходзіць у гэты свет, які нараджаецца, Христос, які аб'яўляецца тром мудрацам з усходу. І сёння падчас гэтага свята убачым і пачуем у Евангеліі, як Христос таксама пачынае сваю публічную дзейнасць у гэты момант хресту ў Йордане, бачым дзявальнасць усёй Святой Тройцы. Варта ў гэты дзень узгадаць свой уласны хрест і таксама узгадаць тых, хто прычыніўся да гэтага хресту. Гэтую святую імшу ахвярую за усіх нас, за нашу парафію, за людзей хворых, якія таксама не могуць сёння ўдзельнічаць у гэтай святой імшы. Узгадаем усіх памерлых нашых парафіянаў. Брата Андрэя асаблівым чынам моліцца за памерлую Леакадзію у святой імшы пахавальнай. Хрысціяне на ўсходзе адзначаюць успамін хресту Хрыста ва ўрачыстасць аб'яўлення Пана. У гэты дзень яны збіраюцца на беразе ракі або возера і удзельнічаюць у богаслаўленні вады. У рымскім абрадзе адзначаем таямніцу хресту сёння, у нядзелю пасля аб'яўлення Пана. У памяць аб гэтай падзеі пабогаславім ваду, якой будзем акропленыя на пачатку святой імшы, і якую таксама зможам узяць з сабою пасля святой імшы, каб рабіць ёю знак крыжа перад выхадам з дому, або каб акрапіць нашае памяшканне. Гэты абрад павінен нагадаць, што ў сакраменце хресту мы былі ачышчаны ад першароднага граху і нарадзіліся як усыноўленыя дзеці Божыя і ўдзельнічаем у годнасці Хрыста, праз якога Бог Айцец даў сведчанне падчас яго хресту ў Йордане. Молімся. Боже, Ойче, Твой адзінародны Сын зышоў у воды Йордана і прыняў хрест з рук святого Яна, свайго папярэдніка. Езус святы, бязвінны і беззаганны, не патрабаваў ачышчэння, аднак пажадаў паддацца гэтаму абмыццю, каб асвяціць ваду, якую ў сакраменце хресту павінна стаць крыніцай нашага ачышчэння. Благаславі гэтую ваду, якой мы будзем акропленыя на знак пакаяння, і якой будзем акрапляць нашае жыллё і рабіць на сабе знак крыжа. Няхай гэтая вада нагадае нам прыняты хрест, праз які мы акунуліся разам з Христом у ягоную смерць і ўваскрэслі з ім да новага жыцця. Ойче, падтрымлівай нас сваёй ласкай, каб мы, верныя Духу Святому, заўсёды жылі, як Тваі усыноўленыя дзеці, якіх Ты ўпадабаў. Праз Христа, Пана нашага. Життя, криниця
Помолимся. Усемагутны вечны Боже, пасля хрещення ў Ярдані Ты урачыста абвясціў, што Христос, на якога сышоў Дух Святы, гэта Твой Сын умілаваны. Дай просім, каб усыноўленыя Табою і адроджаныя з вады і Духа Святога заўсёды мы жылі ў Тваёй любові. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Вось слуга мой, якого я підтримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спаслав Духа Свайго на яго, ён прынясе народам правасуддзе. Не будзе крычаць і не будзе ўсклікаць, на вуліцы не будзе чутно голасу яго. Ён не зломіць надломленай трысціны і не пагасіць тлеючага кноту. Для праўды прынясе ён правасуддзе. Не аслабне і не надломіцца, пакуль не ўстановіць правасуддзе на зямлі. І наказаў ягоных чакаюць астравы. Я, Пан, паклікаў цябе ў справядлівасці і ўзяў цябе за руку і сфармаваў цябе і ўчыніў запаветам для людзей, святлом для народаў, каб ты адкрыў вочы сляпым і з вязніцы вывеў палонных, з дому зняволення тых, хто жыве ў цемры». Гэта Слова Божае. Отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Ягоному. У святыни прославляйте Пана. Пан благословляет свой народ спокоен. Голос Пана понад водами великими. Голос Пана моцный, голос Пана полный величи. Пан благословляет свой народ спокоен. Загучав Бог величи, і кожний у святині Ягонай кажа хвала. Пан пробивав над потопом, Пан, як владар, тривать буде вічно. Пан благословляє свой народ спокоен. Читание книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе мілы яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва. Ён паслаў свае словы сынам Ізраіля,
абвяшчаючы спакой праз Езуса Хрыста. Ён ёсць пан усіх. Вы ведаеце, што адбывалася ва ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, які абвясціў Ян. Ведаеце, як Бог памазаў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, ад панаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Раскрылись небесы, загучал голос Отца. Это Сын мой милованный, Его слухайте. Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час, калі народ чакаў і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём». І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго. І быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Як казаў на пачатку, што гэтае свята хросту Пана таксама у старажытным касцёле было аб'яднанае ў адну вялікую таямніцу, а менавіта таямніцу Божага аб'яўлення. Гэтая таямніца вось такіх, можам сказаць, трох этапах старажытны касцёл, і касцёл на ўсходзе да гэтай пары гэта бачыць. Бог, які нараджаецца, Бог, які прыходзіць у чалавечым целе, слова, якое сталася целам. Гэта вось першы этап гэтага Божага аб'яўлення, калі сапраўды бачым Хрыста, які не чураецца, а прыходзіць у гэты хлеў, прыходзіць у стайню, нараджаецца у Бэтлееме. Пасля другі этап гэтага Божага аб'яўлення, гэта калі мудрацы з усходу прыходзяць, каб пакланіцца. Гэтыя вось мудрацы сімвалізуюць гэтыя народы паганскія, народы язычнікаў. Што гэтае збаўленне, якое прыйшло ў свет, яно таксама збаўленне для ўсіх, не толькі для выбранага народу, для кожнага з нас. І ўрэшце рэшт сёння бачым вось гэты наступны этап Божага аб'яўлення, гэта хрост Езуса ў Іордане. Дык што ж гэта за аб'яўленне, які Бог нам аб'яўляецца? Ян Хрысціцель практыкаваў такую практыку хросту, а менавіта вось амавення ў гэтай рацэ Іордан. Да яго прыходзілі людзі, каб вось акунуцца ў гэты Іордан. І гэта быў такі вось знак, сімвал таго, што чалавек пачынае каяцца ў сваіх грахах. Што чалавек, вось грэшнік,
вырашыў пакаяцца, што ён больш не хоча так жыць. І ў гэты момант, калі вось мы тут сапраўды сустракаем у гэты момант сустракаем Хрыста і бачым, калі ён прыходзіць да Яна, каб прыняць гэты хрост, то ў нас можа быць здзіўленне, то ў нас можа быць таксама нейкае такое непаразуменне, ну але чаму Христос, бо Христос не меў граху, Христос не патрабаваў гэтага хросту. І так сапраўды ёсць, нават у Евангеліі паводле святога Мацвея узгадваецца гэты момант, калі сам Ян здзіўлена кажа, што гэта мне трэба ад цябе хрысціцца. Што ты робіш, чаму вось ты так чыніш? І Христос адказвае, што так павінна стацца. І гэта яшчэ адзін момант, калі мы бачым Хрыста, калі мы бачым Бога, які аб'яўляецца нам, Бога, які гатовы ўвайсці вось у наш, у твой, у мой грэх. Гэта Бог, які прыніжае самога сябе, каб зайсці да чалавека, каб быць да яго вельмі блізка. Хоць і не патрабуе вось сапраўды гэтага хросту, але праз гэты ўчынак хрост і ўвогуле гэтую ваду нейкім чынам асвячае. Паказвае, што гэты хрост пазней будзе азначаць для нас, для хрысціянаў, для тых, хто лічыць сябе вучнямі Хрыста. І сапраўды сёння, калі вось узгадваем гэты хрост Езуса ў Ярдані, варта ўзгадаць наш уласны хрост. Вельмі часта можа быць так, што да гэтага хросту неяк так адносімся, як да такой нейкай рэчы, да яшчэ аднаго абраду, які ёсць у касцёле. Ёсць пасвячэнне пакармаў у вігілійны вечар, ёсць там хрост, ёсць якіясьці іншыя абрады. І вельмі часта так хрост, гэты таямніца, гэты сакрамент можа ў нас папросту быць на адным узроўні, на адным пазёме, вось менавіта з такімі іншымі рэчамі. А гэта вельмі важная справа. Катэхізіс каталіцкага касцёла вучыць нас, што хрост – гэта тая брама, праз якую мы ўваходзім у сакрамент, у таямніцу збаўлення. Гэта тая брама, якая дазваляе нам увайсці і атрымліваць гэтыя Божыя ласкі, патрэбныя для збаўлення. Хто можа прыняць іншыя сакраменты? Хто можа прыняць сакрамент шлюбу, святарства, намашчэння хворых? Хто можа спавядацца? Хто можа ўдзельнічаць у Еўхарыстыі? Толькі той, хто быў ахрышчаны. Хрост дае нам гэтую ласку, менавіта ласку прыступлення да іншых сакраментаў. Мы можам, дзякуючы хросту, увайсці ў гэтую таямніцу збаўлення. І вельмі часта бывае так, што мы гэтага папросту не разумеем, і да хросту можам адносіцца таксама вось, як, напрыклад, з гэтай вадой, якую некаторыя з вас узялі, я бачыў таксама вось да гэтага дня падрыхтаваліся. Але вось, ведаеце, бывае так, што вось сёння, напрыклад, такі чалавек адзін сказаў, што вось ваду на 8 там ці наколькі на імшу благаслаўляць будуць, бо навошта яна мне патрэбная? Бо, ведаеце, я хварэю, а вось часамі пап'ю яе, памажуся. Некаторыя кажуць, што вось дзецям трэба даваць, якія пужаюцца, дзецям, якія кепска, можа, дрэнна спяць. І вось гэта вось таксама сведчыць аб нашай веры, праўда? Вада, якой мы таксама акрапляем нашыя дамы, якой мы благаслаўляем нашыя дамы, альбо вада, зараз гэтых прычын каранавірусу, але заўсёды гэтая вада была пры ўваходзе ў касцёл, праўда? Вось тая вада, якой мы таксама рабілі гэты знак крыжа. Гэтая вада павінна нам нагадваць наш уласны хрост. Падчас сакраменту хросту мы акунаемся як бы ў смерць Хрыста. Мы, ўваходзячы ў гэтыя воды, якія ўвайшоў Езус, сімвалізуюць менавіта вось тую яго смерць, але сімвалізуюць таксама яго ўваскрасенне, сімвалізуюць яго Пасху, сімвалізуюць тое, што Христос перамог грэх. І калі мы вось сапраўды робім гэтае акрапленне падчас святой імшы, то паглядзіце,
няма ўжо акту пакутнага. Гэта вось той знак, калі мы кажам, да, просім у Бога, каб выбавіў нас ад гэтых грахоў. Просім таксама ў гэты момант узгадваем гэтую ласку Христу, якая ачышчае нас ад граху. Калісьці ў старажытным касцёле існаваў вось такі час падрыхтоўкі да хросту, які называўся катехуменат. І гэты катехумен, які вось прыгатаўляўся шмат гадоў да таго, каб увайсці ў гэтую таямніцу, каб прыняць хрост, каб прыняць яго свядома, каб таксама быць сапраўдным такім вучнем Хрыста. Часта бацькі прыходзяць цяпер зараз і просяць, кажучы, што вы тут прыдумалі нейкія такія падрыхтоўкі? Вось навошта гэтыя там 4 сустрэчы? Гэта такі мінімум, які мы ўжо тут паставілі ў нашай парафіі. Кажу, што вось там раней так хрысцілі, нікога не было. У старажытным касцёле было так, што гэты этап падрыхтоўкі працягваўся праз некалькі гадоў, а мы зараз хочам, каб вось заўтра альбо паслязаўтра пахрысцілі нашае дзіця. Зразумела, што з цягам часу, калі бацькі былі сапраўды веруючымі хрысціянамі, яны хацелі для сваіх дзяцей як магана лепей зрабіць. Так? Самую важную, самую патрэбную рэч, якую маглі, гэта вось менавіта даць ім ласку Хросту, і пазней гэтых сваіх дзяцей выхоўвалі ў веры. У нас, калі вось зараз ужо такіх выпадкаў няма, але калі вось, можа, узгадаеце, яшчэ былі такія выпадкі, калі вось не было гэтых такіх часамі падрыхтовак, стаялі вось тут бацькі хросныя, і святар на пачатку імшы пытаецца, чаго просіце у касцёла Божага для вашага дзіцяці? Што адказвалі? Хросту это да, а вот адказвалі сапраўды здароўя, каб не хварэў, каб добра спаў. І яшчэ такая розная фантазія, так, была. Гэта было тое сведчанне таго, што людзі, якія прыйшлі і кажуць, што мы бяром на сябе адказнасць за нашае дзіця, выхаваць яго далей у веры, вы яго нам зараз пахрысціце, але мы яго выхаваем, мы зробім яму гэты катехуменат, мы зробім яму гэтую падрыхтоўку веры, мы перададзім яму тую веру. Таму вельмі важна таксама вось быць адказным за тое, прабачце, што якую веру мы перадаем, у што мы верым. Сённяшняе свята вось яшчэ нагадвае нам адну такую пэўную рэч, а менавіта тое, што праз хрост мы становімся ўсе разам гэтымі улюблёнымі сынамі і дачкамі Бога. Таксама праз хрост мы становімся усыноўленымі праз Бога, мы становімся сапраўднымі дзецьмі Божымі. Так, як вось сёння бачылі і чулі гэта, як чулі мы гэта ў Евангеліі. Ты мой сын умілаваны. І гэтую вось праўду, гэтую таямніцу мы вельмі часта таксама можам забыцца. Калі узгадаеце гэты абрад хросту, на якім прысутнічалі, то ёсць такі вельмі хуткі гэты вось момант, калі накладаецца белае адзенне, гэтае белае адзенне, белая вопратка, якая сімвалізуе вось менавіта тое, што зараз чалавек стаў чысты, што гэта змаза першароднага граху, што ўсе тыя грахі, якія, калі гэта дарослы чалавек, якія былі ў яго жыцці, яны цяпер вось менавіта іх няма, яны знішчаныя, што Христос вось праз гэты сакрамент хросту ачышчае чалавека. І вось добра, каб гэтае свята, хросту Пана, сёння нам нагадала наш сапраўды ўласны хрост. Нагадала тое, што мы вось тыя ўзлюбленыя, самыя любімыя, тых, каго любіць Бог, што мы яго дзеці. Добра таксама ўзгадаць, як я ўжо казаў, і памаліцца за тых, хто прычыніўся, каб мы атрымалі гэтую ласку хросту. Нават, можа, там з меншай, з большай падрыхтоўкай, хто нам яе так ці інакш перадаў, але дзякуючы гэтаму мы зараз знаходзімся тут, дзякуючы гэтаму мы можам удзельнічаць у Эўхарыстыі. Дзякуючы гэтаму мы маем гэтую крыніцу збаўлення. Памаліцеся сёння, узгадайце
вашых бацькоў, вашых хросных, тых святароў, хто ўдзяліў нам гэты хрост. Хай Бог ім усім адудзячыць. Аман. Зараз вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, нябачнага, Пана Езуса Христа, Сына Божого, адзінароднага, Отца народження, Бога ад Бога, святого ад святого, Бога собраного ад Бога собраного, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і утвердився Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, крижований сам нас, вонським півать, був замучений і похований, і на третій день воскрес, і зійшов на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у хвалі, судить живих і померлих, Його владарство людям Отця, віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророка, віру в один святий католицький апостольський костюм, визнаю один хрест для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у лучшому світі. Да Езуса Христа, нашага Збаўцы, які з'яўляецца святлом свету, з даверам узнясём нашыя малітвы. Молімся за Христовы касцёл, каб праз хрост і нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб пашчыраючы ў свеце праўду Евангелія, ён дапамагаў людзям прыйсці да адзінага і праўдзівага Бога. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб, абвяшчаючы добрую навіну, яны памяталі пра культурныя каштоўнасці таго народа, сярод якога працуюць. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб яна мудра і разважліва карысталася сродкамі масавай інфармацыі. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі удзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Давяраем Богу ўсіх тых, хто прычыніўся да нашага хросту, нашых бацькоў, бацькоў хросных, святароў, якія нас пахрысцілі. Божа, адудзячым, Цябе просім. Давяраем Богу ўсіх памерлых нашых парафянаў, нашых блізкіх, памерлых Леакадзію, Святлану. Боже, прымі іх у сваё валадарства. Цябе просім. Боже, які праз прыйсця Твайго Сына разганяеш цемру граху і смерці, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, перамагаючы зло добром, мы былі ў свеце сведкамі святла. Праз Хрыста, Пана нашага. Верные со спевом,
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, приймі гэтыя дары, якія прыносім на ўшанаванне аб'яўлення Твайго умілаванага Сына. З ласкі Тваёй няхай пераменіцца яна ў ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Твоё Слово пребывае сярод людзей. Духам Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Хрыста, Твайго слугу, алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку ўбогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста,
Дух Святый собрал у одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie. Udoskonal jego u lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj про слугу Твою Леокадію, яку Ти покликав до себе з гэтага światu. Дозволь ёй, якая стала праз хрост падобная ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе. Табе, Боже, Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня. Отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Але збав нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты войшоў до мяне, але скажи толькі слово.
Вось той, пра каго казаў Ян. Я бачыў яго і засведчыў, што ён сын Божы.
Помолимся. Милосердный Отче, подмацаванные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и сапраўды были ими. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Паслухаем кароткія аб'явы на гэтую нядзелю, але вельмі важныя. Перш за ўсё хочу падзякаваць усім тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле. Тут было таксама шмат працы. Дзякую вам вялікі. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру, за кожную дапамогу на карысць касцёла, кляштара, за добро и молитву. Нехай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні мы адзначаем у сераду, 12 студзеня, успамін святога Бернарда з Карлеоне. Сёння у нашу святыню пасля святой імшы о 12 гадзіне прыбудуць копіі цудадзейных абразоў Маці Божай з беларускіх санктуарыяў. Будзе магчымасць памаліцца пасля святой імшы о 12 гадзіне. Іх таксама урачыста ўнясём, прывітаем. Таксама сёння пасля святой імшы о 18 гадзіне ў нашым касцёле адбудзецца канцэрт у свята Божага нараджэння народнага струннага ансамбля «Амелія» пад кіраўніцтвам Валерыі Маліноўскай і салістаў Маладзечанскага народнага музычнага тэатру. Таксама сардэчна запрашаем. Я скажу, што яны прыходзілі тут на рэпетыцыю, я падслухіваў іх трошку. Вельмі прыгожа. Запрашаю, будзе цікавы таксама канцэрт. Пасля святой імшы о 18 гадзіне, 10 прыблізна, там на пачатак, як напісана на гэтым плакаце, о 19 гадзіне. Пакуль адразу не забыўся, хачу зрабіць кароткую рэкламу. Прасілі нас вось з гэтай крамы, што кажуць, што слаба вельмі купляеце дзецям журнал гэты «Водагай». І тут ёсць календарык на наступны год, шмат цікавых таксама вось такіх рэчаў, як можна тут штосьці размаляваць, пагуляць. Купляйце сваім дзецям вось такія сапраўды каталіцкія рэчы, каб яны таксама ў гэтым вось, ну, трошку праз гэткія рэчы, праз гэтыя кніжкі таксама пазнавалі Бога. Ну і тое, што, напэўна, большасць з нас чакае, гэта парадак душпастарскага візіту. На гэтым тыдні будзе наступны. У панядзелак, 10 студзеня, вуліца Магістральная, 1, 1А, 5, гэта нумары дамоў. Вуліца Касманаўтаў, дом номер 2, Гарадоцкая, таксама вось вуліца ў гэты дзень будзе. 4 Красненскі праезд, братоў Карнажэўскіх, Грыцаўца, Абухова, Снежная, вуліца Янкі Купавы. У аўторак вуліца Касманаўтаў, дом 4, 6А, 8, 21. Пазней вуліца Авалізы Пашкевіч, Вілейская, Віленская, Калядная, Марата Казея, Міхалёнка, Некрасова, Сонечная, Тургенева, Усходняя, Шаранговича. У сераду вуліца Гарадоцкая, 108А, 114, 116, Великосейская, Громадовская, Дроздовича, Завулок Дружный, Замкавая, Кольцевая, Молчанская, Парковая, проезд Рачны, Радашковицкая, Речная, Чайковского, Ясинского. Четверг, вулица Городоцкая, 116Б, 116В, 118А. Ну і таксама так званыя нашыя вёскі, у якіх таксама уваходзім, кажам, што Цюрлі, Вытрапаўшчына, Гравіны, Рагазы, Раеўшчына, Сасновы Бор, Селівонаўка, Крыніца. У пятніцу першы завулак Прамысловы, першы праезд Горкага, чацвёрты праезд Горкага, камунальны праезд, праезд Піянерскі, праезд Пушкіна і ўсе астатнія да тых, каго мы, можа, на мінулым тыдні
альбо не зайшлі, альбо нейкім чынам не сустрэліся, таксама да вас завітаем. І хочу сказаць, што вось так ніколі не было маладзечна, каб праз 2 тыдні скончылася каляда. Па-рознаму атрымліваецца, бо тое, што мяне, напрыклад, здзівіла падчас гэтага душпастырскага візіту, бо ў гэтым годзе ўсе нібыта запісваліся тыя, хто хоча запрасіць. Але аказалася часамі так, што калі мы прыходзілі, то нам казалі, што мы вас тут не чакаем і мы не ведаем. І пытанне вось адкуль хто запісаў, то была цёця, суседка, бабуля ці хтосьці іншы. Не ведаю, ці варта вось так сапраўды гэта прыдумаваць, да кагосьці іншага запрашаць, хто нас так сапраўды не хоча, бо былі розныя выпадкі. Так, гэта хіба ўсе аб'явы на гэтым тыдні. Жадаю вам благаслаўленай гэтай нядзелі, благаслаўленага тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас.